Лукашенко зноў патрабуе справядлівых цэнаў, але цяпер ужо вучыць гэтаму і расейцаў. Не смотрю, вы уже не только на картошку, но как в целом борщевой набор пытаетесь цены отрегулировать. Хотя нас критиковали в прошлом году, что мы регулируем цены. Надо цену справедливости установить. Я абсолютно почему-то убежден, что и Россия к этому придет. Заявіў ён на сустрэчы з губернатарам Санкт-Петербургу. Лукашенко лічыць, што справядлівасць – гэта калі дзяржава дэманструе, што ўсё пад контролем. Наши народы, славянские, Украина, Беларусь, Россия, прежде всего, они несправедливости не потерпят. Хотим этого или нет, мы вынуждены будем эту справедливость создавать. Калі перакласці месседж, у Беларусі ўсё справядліва, у Расіі не. Таму расейцы рана ці позна будуць пераймаць беларускі досвед, кажа палітычны аглядальнік «Свабоды» Валер Карбалевіч. Дзеля справядлівасці нагадаем, Беларусь – адзін з сусветных лідараў у інфляцыі за апошнія 30 гадоў. Лукашенко змагаецца з цэнамі ўсе гады свайго кіравання. У 22-м годзе ён выдаў дырэктыву нумар 10 аб недапушчальнасці росту цэн. Пасля гэтага завялі дзясяткі справаў, бізнэсоўцаў прымушалі каяцца на камеру. У выніку дэфіцыт, інфляцыя і банкрутствы. І вось цяпер ён не толькі кіраўнік Беларусі, але і настаўнік для Расіі. З чаго раптам Лукашенко тут павучае старэйшага брата? Гэта дробная помста Пуціну, які двойчы кпіў з дэфіцыту бульбы ў Беларусі, кажа Карбалевіч.